Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю ў нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Алена Каверзіна і Павел Летаў. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. І сёння ў праграме. Акунемся ў атмасферу Дзён культуры Рэспублікі Таджикістан, што прайшлі ў нашай краіне. Пазнаёмімся з удзельнікамі 7-га міжнароднага вакальна-харавога фестывалю конкурсу «Песні, апаленыя вайной». Убачым прэм'еру гераічнай балады «Маладая гвардыя» на сцэне новага драматычнага тэатра. Даведаемся пра творчыя маршруты Вялікага тэатра Беларусі. Завітаем на творчы вечар Хізры Асадулаева, прымеркаваны да 70-годдзя паэта і перакладчыка. Павіншуем з юбілеем народнага артыста Беларусі, рэжысёра тэатра і кіно Александра Яфрэмова. Апынемся проста побач з артыстамі народнага літаратурнага тэатра «Жывое слова» падчас новай пастаноўкі калектыву. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. Кожная прафесія неабходная і важная. Гэты культурны тыдзень адзначыўся першамаем альбо святам працы. 1 мая ў краіне зладзілі тэматычныя мерапрыемствы, акцыі і канцэрты. Галоўныя падзеі ў сталіцы разгарнуліся ў раёне парка Перамогі, дзе Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі сумесна з мінскім гарадскім выканаўчым камітэтам правяла шэраг актыўнасцей. На гэтым тыдні культурная грамадскасць адзначыла адразу два святы, дзе галоўным становіцца рух і імправізацыя. Міжнародны дзень танца і міжнародны дзень джаза. Танец і джаз – гэта мова свабоды, у якой няма строгіх межаў, але ёсць рытм, пачуццё і жывая энергія моманту. Традыцыі, закладзеныя беларускімі джазменамі Эдзі Рознерам, Барысам Райскім, Аркадіем Эскіным, працягвае развіваць нацыянальны акадэмічны канцэртны аркестр імя Михаіла Фінберга. Зараз калектыў рэпеціруе праграму, што прадставіць прыхільнікам падчас летняга фестывалю «Джаз» у горадзе Н. Он проходит в городе Нисвеж, в замке Радзивиллов, на открытой площадке в формате Open Air. На большой сцене 26 и 27 июня состоится наш фестиваль, где мы представим тоже две программы, две интересные программы. Называется «Джазовая пятница», 26 число, а 27 это суббота, будет концерт «Труба в джазе». Мы представим разные композиции, где будет солировать трубач, где будет представлена труба в разных ее возможностях, и где-то и сурдина, и грустная, и печальная, радостная, и сладкая труба. Дыялог на мове мастацтва. З вялікім размахам і цеплынёй на гэтым тыдні ў Беларусі прайшлі дні культуры Таджикістана. Акрамя беларускай сталіцы, свае традыцыі госці з азіяцкай краіны прэзентавалі жыхарам Віцебска і Маладзечна. Пра тое, як культура злучае краіны і робіць іх бліжэй, у наступным рэпартажы. У гэтых сустрэчах святло паўднёвага сонца і мяккая глыбіня паўночнай душы, старажытныя традыцыі, жывое дыханне сучаснасці. Культура гаворыць тут мовай сэрца і таму зразумелая без перакладу. Мы погружаемся в мир, который немножко отличается от нашего, и в то же время он является очень ценным, очень важным. И, по большому счету, это наследие всего человечества. Неважно, где ты проживаешь, но если ты имеешь возможность окунуться в эту среду, пусть даже через подобного рода образы, это ценно для тебя, это способствует твоему развитию. Поэтому я всегда поддерживал и буду поддерживать подобного рода мероприятия. И Дни культуры, на мой взгляд, это один из элементов, с помощью которого две страны становятся ближе. Гэта чацвёрты візіт майстроў мастацтва Таджикістану ў Беларусь. Апошні раз творчая дэлегацыя наведвала Сінявоку ў 2021. Гэтым разам до нас завітала 128 человек. Культурно-гуманитарное сотрудничество – самый народный инструмент сотрудничества. И можно сказать, что самый близкий к народу. Вот выходит из сердца и заходит прямо через глаза, через уши и понимается без лишних интерпретаций. Понимаем, что политика очень важна, экономика важна, товарооборот важен. Но то, что передается через культурное сотрудничество, это уже из народа к народу. Масштабная праграма прадставіла беларускаму глядашу лепшыя ўзоры кінематаграфічнага, выяўленчага і музычнага мастацтва. Таксама былі абмеркаваны пытанні развіцця двухбаковага супрацоўніцтва паміж культурнымі ведомствамі абедзвюх краін. В целом, конечно же, те направления, которые мы обсудили, мы положим в дорожную карту на несколько лет и приложим все усилия для того, чтобы реализовать основные задачи, которые интересны обеим сторонам. Распачала Дні культуры мастацкая выстава ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі. 38 карцін як прызнаных мэтраў, так і маладых талентаў прадэманстравалі прыгажосць сонечнай краіны. На палотнах сучасная абстракцыя і нацыянальныя матывы.
Таджикистан – это город солнца, там все яркое. Это не было специально, потому что наши художники все работают хорошо на гаммы в этой картине. Палитра наша очень солнечная и красочная. И это связано с нашей культурой, потому что у нас есть вот это чаканы, вот это сузаны, которые узоры есть. Поэтому и этот элемент есть на нашей картине художники. Цэнтральнай падзеяй стаў вялікі гала-канцэрт на сцэне Палаца Рэспублікі з удзелам вядучых майстроў мастацтваў і дзяржаўнага сімфанічнага аркестра выканаўчага апарата прэзідэнта Рэспублікі Таджикістан. Ён стаў не толькі дэманстрацыяй багатай культурнай спадчыны краіны, але і сімвалам сяброўства і культурнага абмену паміж дзвюма краінамі. Мы приготовили наши национальные колоритные мелодии, в котором сочетается наше многовековое искусство, как шашмаком, фалак, которое оно как бы миксируется с симфонической музыкой. Са сцэны прагучалі як таджыкскія мелодыі, так і вядомыя сусветныя хіты. Убачыць тэлеверсію канцэрта можна будзе 16 мая на тэлеканале «Беларусь-3». Памяць, якая аб'ядноўвае народы без межаў і адлегласцяў. Лепшыя творчыя сілы нашай краіны на гэтым культурным тыдні прадставілі ў Татарстане канцэрт «Рэквіем» кожны трэці. Напярэдадні Дня перамогі праект, прысвечаны памяці ахвяр Вялікай Айчыннай вайны, паказалі ў Казані. У самой назве трагічная праўда. Кожны трэці жыхар Беларусі не дажыў да перамогі. І гэта не проста лічба, гэта асабістая гісторыя мільёнаў сем'яў. Паэтычнай асновай праграмы стаў рэквіем па кожным чацвёртым Анатолія Вярцінскага. Очень благодарны за возможность показа этого проекта на территории Республики Татарстан, потому что, во-первых, мы понимаем, осознаем ценность и важность этого проекта с точки зрения патриотического воспитания молодежи, а с другой стороны, мы понимаем, насколько красивым, ярким и эффектным он получился здесь. Каб перадаць памяць наступным пакаленням, у Мінску прайшоў 7-й міжнародны вакальны-харавы фестываль-конкурс «Песні, апаленыя вайной». У мерапрыемстве, падрыхтаваным педагагічным універсітэтам імя Максіма Танка, прынялі ўдзел больш за 1000 выканаўцаў. Сярод іх прадстаўнікі Расіі, Кітая, Арменіі, Казахстана і Сербіі. Пазнаёмілася з удзельнікамі наша карэспандэнт Лізавета Лапіна. Рэха мінулага, што знаходзіць месца ў знаёмых матывах і словах, напоўненых любоўю да роднай зямлі. Тыя песні, што ў гады ліхалецця аб'ядноўвалі людзей і давалі ім веру ў будучыню. Гэтыя ж песні гучаць і сёння ў выкананні нашчадкаў герояў Вялікай Айчыннай вайны. У 7-й раз Беларускі дзяржаўны педагагічны універсітэт імя Максіма Танка сустрэў прадстаўнікоў прафесійных і аматарскіх калектываў на вакальна-харавым фестывалі-конкурсе «Песні, апаленыя вайной». Гісторыя мерапрыемства распачалася ў 2019 годзе. Тады конкурс быў прымеркаваны да 75-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Ваенна-патрыятычная тэматыка і зараз з'яўляецца ключавой для фестывалю. Аднак сёлета важнае месца занялі і тыя песні, што асвятляюць тэматыку года беларускай жанчыны. У нас была такая установка, которая указана в положении, что песни должны носить либо направленность о женщинах, либо авторами были женщины, либо исполняют девушки и женщины. То есть, в принципе, очень хорошо представить такую тематику и приурочить году белорусской женщины, потому что наши исполнители, конечно, есть и мужчины, и мальчики, и девушки, целые коллективы. Но все они выбрали вот этот лейтмотив. Распачаўся фестываль з урачыстага адкрыцця, якое прайшло ў белай зале храма-помніка ўсіх святых. Месцы, дзе малітва за спакой герояў перакликается жывым гучаннем военных мелодий. Созданы у нас группы, которые работают на 2 площадках. Одна площадка здесь, на базе нашего университета. Вторая площадка – это на базе храма и памятника всех святых.
У праграме адкрыцця прагучалі знаёмыя кожнаму беларусу песні. Напрыклад, легендарная «Катюша» і традыцыйная кампазіцыя «Дзень перамогі», якая кожны год суправаджае канцэрты фестывалю і з'яўляецца яго урачыстым гімнам. У мерапрыемстве прынялі ўдзел як студэнты педагагічнага універсітэта, так і запрошаныя госці, сярод якіх народная артыстка Беларусі, салістка Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра Маргарыта Александрович. Адразу пасля канцэрта распачаліся конкурсныя этапы. Сёлета былі адзначаны 3 вялікія намінацыі. Гэта сольнае спяванне, у якім вылучаецца акадэмічны, эстрадны і народны вакал, вакальныя ансамблі ў розных напрамках, а таксама акадэмічныя і народныя харавыя калектывы. У конкурсе маглі прыняць удзел выканаўцы любога ўзросту. Это не просто песни, это песни сердца, это песни души, это песни всей нашей земли, поэтому для меня это очень важно. Это очень важно. Некаторыя удзельнікі пры выбары матэрыялу абапіраліся на ўласны вопыт і эмоцыі, якія прыўнеслі ў сваё выступленне. Я, так как являюсь военнослужащей внутренних войск, для меня это огромная честь, что я могу служить сейчас и вспоминать те времена. И так как я женщина, и год белорусской женщины, он несет особую ценность для меня. Я исполняла произведения «Жены офицеров». Я сама являюсь женой военнослужащего, и для меня это временная нить от прошлого и до будущего. Выступленне ўсіх канкурсантаў праглядала прафесійнае журы, у складзе якога прафесары устаноў вышэйшай адукацыі, салісты творчых калектываў Беларусі, России, Узбекистана. Несмотря на какие-то сложные песни, мы сразу в зале оживали, когда здесь рождались эмоции на сцене. И тут на самом деле подход один, просто попытаться прожить эту песню. Многія сябры журы, як і выканаўцы, удзельнічалі ў фестывалі-конкурсе «Песні, апаленыя вайной» не ўпершыню. Яны адзначылі, што за гады правядзення мерапрыемства дасягнула новага ўзроўню. У гэтым годзе яно аб'яднала больш за 1000 удзельнікаў, здольных справіцца з любой кампазіцыяй. В предыдущих конкурсах 5-6 я тоже участвовал, и у меня есть возможность сравнивать. И я должен вам сказать честно, как профессионал. Я сам считаю профессионал свое дело, потому что у меня 50-летний стаж чистой в области искусства, тем более исполнительское искусство. И поэтому на сегодняшний день исполнители конкурса, они исполнили гораздо профессионально. 7-й міжнародны фестываль-конкурс «Песні, апаленыя вайной» паказаў, што памяць пра подзвіг нашых продкаў – гэта тое жывое пачуццё, якое актыўна захоўваецца маладым пакаленнем. Гэта тая каштоўнасць, што знаходзіць водгук у сэрцах, у шчырых словах і пранікнёных мелодыях, якія на гэтым культурным тыдні пачулі Лізавета Лапіна і Богдан Стаўпінскі. У кінатэатрах краіны на гэтым тыдні стартаваў паказ фільма пра подзвіг герояў Беларусі, лётчыкаў Андрэя Нічыпорчыка і Мікіты Куканенкі, «Адно на дваіх» нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». Прэм'ера прымеркавана да 5-й гадавіны трагедыі ў Баранавічах. Фільм рэжысёра Івана Паўлава расказвае рэальную гісторыю 2021 года, калі ваенныя лётчыкі цаной уласных жыццяў выратавалі мірных жыхароў ад гібелі падчас навучальна-трэніровачнага палёту ў Баранавічах. Сцэнарый фільма заснаваны на біяграфіях афіцэраў і расказвае не толькі пра саму катастрофу, але і пра жыццё маладых людзей, іх сем'і і шлях у прафесію. Кансультантамі выступалі як прадстаўнікі Міністэрства абароны, так і сем'і герояў Беларусі. Тяжело было разговаривать с Владимиром Леонидовичем. Он не показывал виду, когда я у него спрашивал про Андрея. Галина Михайловна тоже, они рассказывали, но мне было очень тяжело говорить им, а вспомните еще что-нибудь. Прэм'еру гераічнай балады «Маладая гвардыя» паводле аднайменнага рамана Александра Фадзеева прадставілі на гэтым тыдні ў новым драматычным тэатры. На спектаклем працавала рэжысёр-пастаноўшчык Наталія Башава-Іванова. Завітала на пастаноўку і наша карэспандэнт Алеся Давідовіч. Асаблівасць пастаноўкі ў тым, што ў ёй прымаюць удзел студэнты Акадэміі мастацтваў. Спектакль пераносіць гледачоў у 1942 год, у той момант, калі звыклы свет змяняецца літаральна за некалькі хвілін. Моладзь аказваецца перад тымі падзеямі, да якіх яна ніколі не рыхтавалася.
Маладая гвардыя раскрывае момант рэзкага сталення ўчарашніх школьнікаў і студэнтаў. На фоне акупацыі і разбурэнняў разгортваюцца жывыя чалавечыя гісторыі, шчырыя прызнанні ў каханні, размовы пад покрывам ночы, першыя крокі супраціву і небяспечныя рашэнні, ад якіх залежыць не толькі ўласны лёс. Это только взрослый человек может проанализировать и понять, куда ему нужно идти, за добром или за злом. Этот процесс становления, так сказать, вот личности для молодых на патриотическую тематику, она как нельзя лучше у Фадеева раскрыта. Это чуть ли не единственный такой материал, в котором так подробно расшифрованы судьбы людские. И расшифрован главный ответ на вопрос, как человек становится героем. Спектакль новага драматычнага тэатра, у якім прынялі ўдзел студэнты Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў, напоўнены песнямі, танцамі, эмацыянальнымі кантрастамі, дапаўняе пастаноўку і відэакантэнт. Таксама акцёры на сцэне працуюць з тканінай. Вялікія палотнішча, якімі як у пластычным вырашэнні спектакля вырашаюцца ўсе асноўныя сцэны, змены месц дзеянняў, эмацыянальныя нейкія натхнёныя ўражанні і астатнія увасаблення. Касцюмы ўсё ж такі гэта некаторыя гістарычнае увасабленне, псеўдагістарычнае, і вырашэнне ўсё ж такі даволі мінімалістычнае, умоўнае. Ролю Олега Кашавога, героя Советскага Союза, аднаго з кіраўнікоў падпольнай антыфашысцкай камсомольскай арганізацыі «Маладая гвардыя», выканаў Александр Чуткоў. Они, конечно, смеялись, радовались по-своему, влюблялись, жили свою самую обычную жизнь до момента, пока не началась война. Практически все они тогда были убиты. Судьба, разумеется, сложная. Разумеется, сложная до войны. Тоже было непростое время достаточно. Но они все были очень сильные. Они все были очень сильные, были наполнены любовью к родине, любовью к своим близким, к родным, к тому, что они делали. У коле гэтых маладых людзей была таксама і Клава Кавалёва. Яна, як і ўсе іншыя, не ўяўляла такой будучыні, але дзяўчына змагла захаваць свою лёгкасць, любоў і душэўнасць. Мне бы в первую очередь хотелось выдвинуть, что нужно оставаться человеком. Даже в самых страшных обстоятельствах своей жизни, даже в самые темные, мрачные времена нужно помнить и сохранить в душе какую-то веру, человечность и порядочность. Вобраз лейтенанта Каюткіна ўвасобіў Дмітрый Ціхановіч. Ролю салдата савецкай арміі акцёр выконваў упершыню. Для пастаноўкі ён натхняўся песнямі і вершамі тых гадоў, военными фильмами. Он такой балагур, весельчак, но в то же время он находит баланс между тем, этим происшествием, несмотря на все эти тягости, он идет с оптимизмом по жизни, но и в итоге, конечно же, трагически погибает, сражаясь за своих. Пока есть надежда, смоют никогда. Они ушли, их смерть была настолько возвышенной и красивой, что они остались жить в веках. И вот сейчас тоже вот интернет загугли, как говорится, когда подвиг молодых людей просто прежде всего выпадает «Молодая гвардия». Хотя были разные и герои, и дети, и юноши, и девушки в разное время. Что дало им силы? Они любили. Мы ответили на этот вопрос. У каждого была любовь. Кто-то вот первая любовь к парню, к девушке. У кого-то любовь необыкновенная к матери, к отцу, вот к родине. Гераічная балада «Маладая гвардыя» – гэта запрашэнне да дыялогу, да асэнсавання вечных каштоўнасцей і пошуку адказаў на цяжкія пытанні. На гэтым культурным тыдні зазірнулі ў закулісе новага драматычнага тэатра Алеся Давідовіч і Віталь Фокін. Утаймаванне мужчын ці дамы заўсёды ў дамках. Прэм'еру іскрамётнага вадэвіля пад найменнай п'есе Сергея Капылова прэзентавалі на гэтым тыдні ў Беларускім дзяржаўным акадэмічным музычным тэатры. Па сюжэце дамы бяруць сітуацыю пад кантроль, а мужчыны выступаюць у ролі утаймаваных. Але такая трактоўка падаецца занадта простай для гісторыі, напоўненай любоўнымі інтрыгамі і гумарам. Там сумятица, какие-то сложные запутанные ходы. Но обязательно, чтобы актриса или актер сыграл несколько ролей, демонстрировал свое
актерское качество. И таким образом раньше делали бенефисы, ну, в пользу того или иного актера, сборы и прочее. Поэтому нужны были вот такие материалы, которые и потом любил зритель, потому что на этом жанре можно было отдохнуть. Тэатр, які заўсёды ў руху. Ужо на наступным тыдні вялікі тэатр Беларусі адкрые новую гастрольную старонку ў В'етнам. Амаль 100 артыстаў прадставяць замежнай публіцы праграму «Белла Беларусь» шэдэўры оперы і балета, дзе злучацца традыцыя і сучаснасць. У чаканні новых праектаў не толькі гледачы Ханоя. 12 чэрвеня ў рамках фестывалю «Балетнае лета» ў Вялікім тэатры Беларусі адбудзецца гала-канцэрт «Шаўковая нітка», сумесны праект з в'етнамскім аркестрам традыцыйных інструментаў опернага тэатра «Хо-Геом». Пра тое, як жыве тэатр у гэтым бесперапынным руху і якія творчыя маршруты ён пракладвае сёння, даведалася наша калега Ганна Панцелеева. Екатерина Николаевна, здравствуйте. Здравствуйте. 7 и 8 мая артисты Большого театра Беларуси выйдут на сцену театра в Ханое. Да. Это будут первые гастроли во Вьетнам. Событием какого уровня станут эти выступления? Как готовилась к ним труппа? Своего рода таким триггером стало посещение Большого театра главой Компартии Вьетнама. И его прямым поручением после просмотра одного из наших балетов стала простая фраза, да, организовать. Не прошло и года, как это происходит. И формат, который избрали обе стороны, это большой гала-концерт, который мы будем повторять 2 раза, и в котором примут участие наши самые маститые народные артисты Беларуси. И совсем юное поколение, и что очень важно, выезжает в полном составе наш симфонический оркестр, поэтому это полноценные такие гастроли. Не останется без ответа наш визит. Уже в следующем нашем проекте, который пройдет в июне месяце, в начале июня, «Балетное лето в Большом», артисты из Вьетнама приедут к нам. Коллектив национальных инструментов оперного театра. Этот концерт будет называться «Шелковая нить». Если мы говорим о балетном лете, то каждый раз свой сюжет. И в этот раз сюжет посвящен именам. И здесь есть, по крайней мере, 3 артиста балета, которым будут посвящены конкретные балетные постановки. Это «Корсар», посвящен юбилею Юрия Ковалева, где он будет исполнять роль Конрада. Это балет «Жизель», в котором выступит Александра Чижик. И она таким образом будет отвечать свои 15 лет в Большом театре Беларуси. И финал, гала-концерт, будет посвящен нашей приме, ушедшей от нас, но чей юбилей мы в этом году отмечаем. Это Людмила Бжазовская. И еще один юбилей, но юбилей не у артиста, а юбилей у спектакля. 150 лет исполнится знаменитому «Лебединому озеру». Этот спектакль будет отмечать свой юбилей на нашей сцене с участием главных героев. Это пары танцовщиков из Турции. Откроет «Балетное лето» спектакль «Баядерка» в новой версии Игоря Колба. По этому балету можно учиться, как я бы сказала, истории большого русского классического балета, потому что там есть абсолютно все. И замечательные восточные сцены, и прекрасные дивертисменты, и замечательные дуэты. И вот такие сцены, как сцена теней, как видение некое. И будет внесена и новая нотка. Балет обновлен, абсолютно костюмы обновлены, и декорации. Я полагаю, что эта жемчужина займет свое достойное место в репертуаре Большого театра. 23 мая на сцене выступит народная артистка России Светлана Захарова с 2 одноактными балетами. Один из них «Габриэль Шанель». Пресса уже окрестила историческим. Мы Светлану Захарову ведь знаем как блистательную исполнительницу и классических танцев. И на сцене Большого театра Беларуси мы ее видели в том числе и в современном танце. Поэтому то, что она предстанет в облике Габриэль Шанель, абсолютно органично вообще с ее натурой. Они даже похожи внешне. Плюс, конечно, сделан очень мощный рекламный ход, то есть костюмы для этого спектакля делались по заказу модному дому «Шанель». Еще одно большое событие Большого театра летом – это вечера Большого театра в Несвеже. Мы вновь привозим 3 замечательных вечера.
Это будет опера Оксаны Волковой в ее постановке. «Фатум Велиссы». Да, «Фатум Велиссы». Это будет балет Евгения Глебова «Маленький принц» в постановке Александры Тихомировой. И, конечно, это будет гала, как всегда. Режиссером выступит Оксана Волкова. 13 концертов будет в этот раз. Среди них немало концертов только исключительно для детей. Там и французская сказка будет о слоненке. И будут замечательные концерты барочной музыки, старинной музыки. Безусловно, выступит наш ансамбль «Серенада», «Амадис Брас», ансамбль флейтистов. Анна Моторная представит свой грант, свой проект, который она вот делает на грант президента, посвященный опере. Опера – это сильно, опера – это модно. И, конечно, сюда я не могу не пригласить, потому что здесь будут представлены жемчужины белорусской оперы. «Аморе міо» – так называется праграма, якую прадставіў на гэтым тыдні ў Мінску і Віцебску італьянскі спявак Рикардо Фарэзі. Артыст прадставіў сапраўдны музычны спектакль залатой класікі італьянскай эстрады і новых аўтарскіх кампазіцый. Ён закахаўся ў нашу краіну 3 гады таму, калі выступіў на пляцоўцы каля мінскай ратушы ў рамках праекта «Дружба без межаў. Беларусь-Італія». Менавіта тады маэстра выказаў здзіўленне, наколькі моцна беларускі народ любіць італьянскую музыку і культуру, і паабяцаў вярнуцца ў Беларусь і выступіць на сцэнах усіх гарадоў. Una canzone che ho voluto dedicare a tutte le donne bielorusse. Я напісаў песню, якую прысвяціў усім жанчынам Беларусі ў гэты асаблівы год, які абвешчаны годам беларускай жанчыны. Гэта песня з італьянскай музыкай і з вашай мілагучнай беларускай мовай, што цудоўна спрацавала і мілагучна гучыць. Funziona molto bene, secondo me. Адчуць прыгажосць дагестанскай душы можна было на гэтым тыдні ў сталічным доме літаратара. Там прайшоў творчы вечар да 70-годдзя паэта і перакладчыка, народнага мастака Дагестана і Чеченскай рэспублікі Хізры Асудулаева. Беларускія пісьменнікі сабраліся ў доме літаратара, каб павіншаваць Хізры Газіевіча, які з'яўляецца заснавальнікам карацінскай літаратуры, што ствараецца на мове аднаго з народаў Дагестана. Ён нарадзіўся ў вёсцы Карата Ахвахскага района, а ў 1981 пераехаў у Мінск. Хізры Асадулаев з'яўляецца сябрам Саюза пісьменнікаў Беларусі і Беларускага саюза мастакоў. Влюблен в белорусскую мову, она такая милогучная. И даже посвящение у меня для белорусов. Вот, кстати, счастлив, что некогда меня выдающийся поэт современности, земляк Расул Гамзатов, народный поэт Дагестана. Он свел меня с Бородулиным, и когда узнал дядька Рыгор, что я пишу, я говорю, я не пишу, я чирикаю. Просил подсрочные переводы. Мне было неловко такой величине давать какие-то скромные свои мысли. До 70-годдзя скульптара і жывапісца Спартака Арутюняна у мастацкай галерэі Мінскага абласнога цэнтра народнай творчасці працуе выстава «Форма і колер». Мастак армянскага паходжання амаль 50 гадоў жыве ў Беларусі. У сваіх творах вялікую увагу ён надае настрою і эмацыйнаму стану. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 40 работ. Апроч армянскага каларыту аўтар натхняўся і сінявокай. Гэта прасочваецца ў яго натюрмортах з кветкамі і краявідах. Хотел, чтобы было что-то белорусское, армянское. Вот там пейзаж есть белорусский, там еще что-то, там камни, скульптуры. Например, строили церковь, армянскую церковь, я там тоже сделал рельефы, остались какие-то камни, из них вот я вот сделал скульптуру. Гранит белорусский, а сверху армянский туф, камень. Віншаванне з юбілеем прымаў на гэтым тыдні народны артыст Беларусі Александр Яфрэмаў. Вядомаму рэжысёру тэатра і кіно, мастацкаму кіраўніку тэатра студыі кінаакцёра споўнілася 75 гадоў. 50 з іх майстар прысвяціў Беларусь фільму, а 35 кіраўніцтву адзінага ў краіне тэатра студыі кінаакцёра. У яго творчай калекцыі дзесяткі карцін, мастацкіх і дакументальных. Сярод іх «Давай пажэнімся», «Іспыт на дырэктара», «Дунечка» і «Павадыр». На дасягнутым Александр Васильевич не спыняецца, над чым зараз працуе майстар кінакадра і сцэны, а таксама якія працы асабіста яму найбольш дарагія як рэжысёру, акцёру і чалавеку, даведаўся наш калега Дмітрий Карась.
Александр Васильевич, примите поздравления с юбилеем, или даже, вернее, надо сказать, юбилеями, кроме личного, ведь еще ряд важных дат. Да, круглые даты, и их много. И там и 50 лет на студии, и 35 лет в этом театре, ну и там и сама основная дата, 75 лет. А итоги вы, как правило, подводите? Ну, какие итоги подводить? Слава богу, я еще жизнеспособен. Мне необыкновенно интересно работать. Надо закончить спектакль, который я сейчас репетирую. Очень хотелось бы дописать сценарий, который мы сейчас пишем с моим соавтором. Хотелось бы снять кино еще успеть. У меня жена, у меня дочь, у меня внучка. Я их очень люблю. Какие тут могут быть итоги? Что, закончится моя любовь, что ли, к ним? Закончится мой интерес к тому делу, которым я занимаюсь? Нет. Все продолжается, слава богу, все продолжается. Вы год проучились на актерском факультете, и потом в одном из интервью назвали эту профессию недостойной себя. Мне кажется, что я поступил правильно тогда, хотя, может быть, в этом было больше позы, чем истины. То есть как-то, чтобы мной кто-то руководил, кто-то мне указывал. Я сам хотел этого сделать. Именно вот из этих легкомысленных соображений я и ушел из театрального училища, оказался в армии, отслужил 2 года, а потом мне повезло, я поступил сразу в АВГИК на режиссерский факультет. Первая режиссерская работа и сразу же приз за лучшую режиссуру на фестивале молодого кино. Это было счастьем, было удачей, потому что, хороший сценарий, написанный Григорьевым, хорошая актерская группа, которая там участвовала. И меня сразу пригласили на Ленфильм работать после этой картины. Но потом не сложилось там у Панфилова, и я вернулся в Минск, стал работать здесь, и были и сложности были, и трудности были. Но они и остаются, эти трудности, потому что у меня за плечами больше 20 картин и сериалов. У меня уже под 20 спектаклей. Как бы банально это ни звучало, каждый новый фильм, новый спектакль начинаешь так, как будто бы все заново. Надо заново опять учиться и учить, и стремиться к максимуму возможного от тебя самого. И потом их призов очень много было. Но этот приз первый, конечно, много значил для меня тогда. И я ходил уверенный в том, что я правильно выбрал профессию. Начало 90-х, время, когда вы пришли в театр-студию киноактера, непростой период, 13 человек в зале, и уже считалось удачей. Как выходили из этого кризиса? Мы тогда старались искать драматургию, которая каким-то образом отвечала тому, что знал зритель. И как-то постепенно у нас тогда получилось это. Зритель стал возвращаться. Мы сделали первый спектакль, мы идем смотреть Чапаева. Я выходил за кулисы и смотрел, как идет этот спектакль. И я стал замечать людей, которые не первый раз пришли на этот спектакль. Я однажды подошел к одной из женщин из этих, спросил ее, а почему вы приходите на этот спектакль? И она мне сказала, вы знаете, когда я смотрю этот спектакль, я понимаю, что мы выживем. В этом спектакле они увидели то, что нам хотелось показать. Это стало первым шагом для того, чтобы искать свою дорогу. А есть какая-то со временем переоценка своих фильмов, спектаклей? Что значит переоценка? Отказываюсь я или не отказываюсь от тех работ, которые были? Нет, конечно. У меня 6 картин о войне. Как я могу от них отказаться? Я даже поставил пьесу Алексея Дударева «Рядовые». Она тоже о войне. Мне нравится, как люди относятся к этой теме. И актеры, и зрители. До того, как я снял первую картину «Снайпер. Оружие и возмездие», я никогда не думал о том, что я буду снимать военное кино. Хотя я любил его очень. А потом оказалось, что это становится одной из самых важных тем для меня. Потом были и комедии, и музыкальные, и мелодрамы, и истории бытовые какие-то. Но все, что я делаю о любви. Да, я делаю о любви, и от этого никогда не откажусь. Александр Сакуров говорил, что режиссера по-настоящему формирует литература. И, как я знаю, в вашем творческом багаже есть детектив «Детский сад». А в целом за перо беретесь часто? Пишу что сейчас? Вот «Лист ожидания» мы написали вдвоем с Валентином Залужным сценарий. Сейчас сценарий надо писать. Я не писатель, я читатель.
Вот смысл литературы заключается в том, что она хороша тогда, когда в ней находит отражение то, что происходит сейчас, конкретно в этот период времени. И классика, она сильна тем, что Достоевский, читали бы его, если бы не видели в себе столько святости и столько мерзости. Мы, читающие Достоевского. В этом смысл великой литературы большой. Когда бы она ни была написана, она написана про нас. И театр силен только тогда, когда он на сцене показывает что-то очень серьезное для этих людей, которые пришли смотреть. Для народнага літаратурнага тэатра «Жывое слово» гэты год таксама юбілейны. Восенню калектыў Беларускага дзяржаўнага педагагічнага універсітэта імя Максіма Танка адзначыць сваё 60-годдзе. А на гэтым тыдні жываслоўцы прадставілі спектакль «Проста побач». Артысты прапанавалі сваім гледачам пабачыць накіды сустрэчы паводле п'есы Ксеніі Шталенковай «Пабудзіць прынцэсу». Кіраваў працэсам рэжысёр калектыва Алесь Мойскі. Падрабязнасці ў наступным рэпартажы. Даўным-даўно жылі-былі кароль з каралевай, скажаце вы. А вось і не. Менавіта так незвычайна пачынаецца спектакль народнага літаратурнага тэатра «Жывое слово», у якім пашанцавала прыняць удзел і мне. Гэта другі паказ прэм'ернага спектакля, жанр якога пастаноўшчыкі абазначылі як накіды сустрэчы. Па сутнасці, уся гэта гісторыя магла адбыцца ў галаве аднаго з персанажаў, які прыдумаў казку, каб зрабіць крок для спаткання з каханай дзяўчыны, што становіцца прынцэсай, а ён прынцам Александрам. Але яму давядзецца сустрэцца не толькі з цмокам-людажэрамі, але і бацькамі прынцэсы, з якімі знайсці агульную мову, складаней за ўсё, як і ў жыцці. Александр вельмі ласкавы, але ён чамусьці наадрэз адмаўляецца мяне пацалаваць. Ну, тады і не трэба да яго набівацца. Мабыць, калі ён не прынц, у яго могуць быць іншыя мэты ў жыцці. У назве жанра і ў назве мы даем падказку гледачу, на што звярнуць увагу. Таму што казкі чыталі ўсе, і не хочацца, каб проста прыйшоў чалавек і паглядзеў, пасмяяўся, пачуў знаёмую гісторыю і пайшоў дадому. Хочацца, каб ён застаўся, каб у яго нешта засталося пасля прагляду, каб было над чым падумаць. Драматург Ксенія Шталянкова правяла ўласнае даследаванне ўсіх сюжэтаў, звязаных са спяшай прыгажуняй. І замест рэтэлінгу у яе атрымалася ўласная адмысловая казка. Галоўная думка, канешне, пра пакліканне. Таму што пра гэта думаюць мае героі, што ёсць подзвіг, што ёсць пакліканне, і яны робяць пэўны шлях да таго, каб разабрацца ў сябе і ў тым, што ёсць чым. І ўрэшце рэшт яны прыходзяць да высновы, што трэба штосьці рабіць, і трэба проста штосьці рабіць, каб зразумець сваё пакліканне, на гэта патрэбны час. То бок подзвіг ты робіш толькі адзін раз у жыццё, але потым ты працягваеш жыць, ты працягваеш нешта рабіць, і з-за гэтага важна не завяршаць разуменне ўласнай вартасці. У спектаклі «Проста побач» выкарыстаны ценявыя прыёмы з дапамогай лялек, якіх удзельнікі студэнцкага тэатра выраблялі самі, як касцюмы і дэкарацыі, бо ўся сцэнаграфія умоўная. Казка – выдумка, і выразаныя элементы з паперы і кардона прымушаюць паверыць, што ўсё адбываецца не па праўдзе. Ценявы тэатр у нас выкарыстаны ва ўсіх спектаклях, здаецца. Таксама мы прыдумалі фігуры, іх выразалі, мацавалі, прыдумалі асвятленне. А з лялькамі для ценявога тэатра нам дапамагаў Алесь Лось. Вядома, па законах казкі ў любой складанай сітуацыі герояў гатова выратаваць фея, якую можна выклікаць з дапамогай чароўнага клубка, вымавіўшы яе імя – Рамона. Але героі і самі могуць праявіць розум, смеласць і добрае сэрца, не без ноткі гумару. Можна сказаць, стараваты для жаніцьбы? Ды не, ты гэты, помніш, мне казаў, мару пражыць жыццё халасцяку. Я паказваю такога не самага тыповага прынца казачнага, бо ён не ўпэўнены ў сваім прызначэнню гэтай казцы да канца. Ён не ўпэўнены, што ён той, хто павінен пабудзіць прынцэсу, пацалаваць яе. І ён як бы у такой барацьбе з гэтым сваёй неўпэўненасцю праходзіць такі вялікі шлях, у тым ліку важна унутраны шлях. Ад неўпэўненага юнака да ўпэўненага прынца. Наступны раз спектакль «Проста побач» можна будзе ўбачыць ужо восенню, калі тэатр з Беларускага дзяржаўнага педагагічнага універсітэта імя Максіма Танка адзначыць 60-гадовы юбілей. Далучацца да святкавання, як і на гэтым культурным тыдні, Алесь Мойскі, Станіслав Чешэрын і Вераніка Ткаченка.
Мы рады былі пазнаёміць вас з юбілеямі, прэм'ерамі і канцэртамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.